Прывітанне, даражэнькія! Сёння я прачытаю вам верш Міхася Чарота «Бунтар» 1922 года. Я шумлівы чарот, я мяцежны бунтар, я балота буджу гучным шумам. У вадзе я жыву і абмыт дажджом хмар, але змоўкнуць не дам сваім струнам. Уздыму дух людзей, прабужу іх ад сну, славу, будучнасць я ім прарочу. Я мяцежны бунтар, клічу жыцця вясну, клічу к працы свабоднай і творчай. Як не шчуюць мяне, я мацней загуду, дам гучнейшы акорд песні новай, а каб змыць з зямлі бруд, скалыхну я ваду, што дажджом налілася свінцовым. Чаму ж вы, песняры, што будзілі людзей, чуць не хочаце песні чарота? Нашы песні, наш кліч, бо адных мы грудзей. Край адзін наш, то наша балота. Дык шумі, як шумеў велікан Ясакар, шапаці спелы колас у полі, а я песню сваю буду пець, я бунтар, буду клікаць народ свой да волі. Спадабалася? Пастаў падабайку. Ну, калі не спадабалася, можаш і так, але так мне прыемней. Глядзі маі мінулыя відэа, цісні на званочак, каб ведаць, калі я выклаў што новае. І да пабачэння, даражэнькія.